Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Ізноў звярнуся да спадчыны Вацлава Ластоўскага, які 100 гадоў таму разумеў, як важна запоўніць лякуны ў слоўніку адроджанай беларускай мовы хутка і поўна. Каб не смелі казаць, што няма тэрміналогіі, што немагчыма выказаць глыбокіх думак ці навуковых паняццяў. Ластоўскі шчодра браў лексіку з роднае гаворкі, з іншых дыялекталагічных крыніцаў і, урэшце, са старабеларускае мовы. Але я не буду заглыбляцца ў навуковую нетру, скажу пра больш побытавыя словы, блізкія да тэрміналогіі, замкнёныя наменклатурныя групы назваў. Важныя ў жыцці кожнага чалавека, нават самага малога, назвы пальцаў. Гэта адначасова тэрміналагічная група ў анатоміі. Ластоўскі іх упарадкаваў паводле свае глыбоцкае гаворкі. Я ўжо быў казаў, але нагадаю. Мезіны, пярсцяк, сярэдні, спаказны, вялікі або пянцюх. Як бачым, 4 назвы ў форме прыметнікаў. Да іх трэба назоўнік, мезяны палец. Вельмі правільна, што няма слова «указальны». Па-беларуску прыстаўка «у» азначае рух у сярэдзіну, увайсці, убіцца ці ушчаміцца некуды, усыпаць прыправу, а на вонкі можна пайсці, паказаць. Дарэчы, паводле Ластоўскага тое, што ў афіцыйным слоўніку завецца кісць, у анатамічным сэнсе, частка рукі, па-беларуску пясць. Адсюль зразумелае слова запясце. А на нагах 4 палюхі і ступель. Апаненты ці наступнікі Ластоўскага, Сцяпан Некрашевіч, Мікола Байкоў, Ян Станкевіч дапоўнілі апісанне пяцярні іншымі народнымі назвамі. Можна сказаць, што паводле традыцыі рацыянальнага пурызму, закладзенай Ластоўскім, працавала тэрміналагічная камісія Інстытуту беларускай культуры, якая ў 20-тыя гады упарадкавала беларускую навуковую тэрміналогію ў больш як 20 тамоў. У томе «Номіна анатоміка альбо рутэніка» ёсць месца і пальцам. Там варыянт назоўнікавы. Мезенец, пярсцянец, сярэднік, паказальнік, а насупраць іх адзінец. То ёсць з чаго выбіраць. Хіба што лепш сказаць «паказнік», так карацей. Інстытут беларускай культуры упарадкаваў і зубы. Вось як яны завуцца. Зноў жа паводле народнай традыцыі. Спераду, тыя, што кусаць, секачы. Далей 4 іклы, якія ў людзей затупіліся. І яшчэ далей, каб жаваць, кутнія зубы. Вылучаюць яшчэ прадкутнія, тыя, што бліжэй да іклаў, з 2 грудкамі. Па-расейску гэта малыя каренныя. І ўрэшце непатрэбная чалавеку крыніца боляў і праблемаў позні зуб. Як бачым, па-беларуску яго назва мудра не звязаная ні з якой мудрасцю. Зубная эмаль шкліво, канальцы ходзікі, карані вяршкі, каронкі, вяночкі. І колькі словаў пра назвы гульняў. Таксама ж патрэбныя ў штодзённым жыцці, ды часта сведчаць пра культурныя ўзаемаўплывы і падзелы паміж народамі. Ластоўскі падаў беларускія назвы для 5 фігураў гульні, якую ён зафіксаваў як шахматы, а Некрашевіч і Байкоў як шахі. Пешка – ніжнік, афіцер – вышнік, лошадь – ферт, конь, царіца – краля, царь – кароль. Як бачым, і расейскія назвы Ластоўскі бярэ не прынятыя ў афіцыйнай тэрміналогіі, а хутчэй народныя. Адны царіца і царь, чаго вартыя. Беларускія назвы ўкладаюцца ў пэўную сістэму, вайскова-дзяржаўную, як у шахах, мадэлі міждзяржаўных спабораў, і мае быць. Шараговы ніжнік і вышэйшы пасадаю вышнік. У нас толькі кароль. У сучаснай расейскай тэрміналогіі ён урэшце таксама прыняўся. Што ж да кралі, то гэтае слова, як і расейская царіца, вынік памылковага трактавання выгляду фігураў пры запазычванні гульні. Кожны, хто знаёміўся з шахамі, ведае, што гэта фігура баявая, наймацнейшая і наўрад ці стасуецца да вобразу спешчанай каралёвай жонкі. У персыцкай ферз – гэта вайскавод. Лягічна ў нас называць гэтую фігуру гетман, маючы на ўвазе польных гетманаў, такіх як Астроскі, якія баранілі манарха.
Адну кутнюю фігуру Ластоўскі з нейкай прычыны прапусціў. Называць яе ладдзёю, гэта значыць баявым караблём, у сухаземнай Беларусі даўней наўрад ці маглі. А вось вежа і абарончая, і баявая вельмі істотны складнік вайсковай стратэгіі на нашай зямлі. Дарэчы, народная назва фігуры «тура» – лацінізм і таксама азначае вежу. Дадам, што Некрашевіч і Байкоў называюць дошку для гульні «шахоўніца». І ўрэшце, назвы гульнёвых картаў, фігураў і масцей. Тут Ластоўскі зноў жа відавочна ідзе за народнай традыцыяй. Кароль у яго кароль і вышнік, дама краля, іншыя крыніцы даюць паня, што безумоўна лепш, валет ніжнік, козыр панфіль, наймацнейшая карта туз панцік. Некрашевіч дае яшчэ тумар для туза. Чорныя вастрыём угару віны, то бок віновая дама у Пушкіна. Чорныя падобныя на дрэва ці крыж жалуды. Чырвоныя сэрцы чырвы, відаць, у расейскай народнай традыцыі гэта беларусізм. І чырвоныя ромбы гэта звонкі. Марна шукаць дакладных сувязяў паміж гэтымі назвамі і выявамі на пашыраных у нас, друкаваных, як правіла, у Расеі картах. Існуюць жа іншыя традыцыі выяўлення масцей, скажам, швейцарска-нямецкая, дзе адпаведная масць малюецца менавіта як плод дубу. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.